Раиса Боровикова. Маленьким партизанам войны присвящается. Притихли ў стоме звонкія паляны. У гушчары заглух апошні бой. Па вузкай сцежцы крочаць партызаны, а краец хлеба дзеляць між сабой. А за імі хлопчык сціснуў вусны ўпарта. Трымае моцную зброю, аўтамат. Разведчык ён і на заданне заўтра адправіцца на досвідку ў арад. Цвіце чабор, у полі спее жыта. Прыемна сцежкай роснаю ісці. Яшчэ не ўсё Маратам перажыта. Яшчэ не зведаў многа ў жыцці. Нядаўна марыў аб сябрах, аб школе, аб будучым, дзе думкамі вітаў. Ці мог ён думаць, што такое гора абрынецца на мілы родны край? Ідзе хлапчук, на сонца паглядае. Пяшчотнай песні лес шуміць над ім. Ці мог ён ведаць, што яго чакаюць? Ці мог адчуць, што вораг побач з ім? Спяваюць птушкі, шапацяць рамонкі, у голі рыжых выцвілых асін так бесклапотна песціцца вавёркі. І раптам: стой! Ці не Казлова сын? Схапілі, падвялі да крайняй хаты. Няўжо не ўбачыць хлопчыку зямлі той, за якую гінулі салдаты, той, дзе таполі гонкія раслі? Маўчаў хлапчук. Ні слова, ні паўслова не выціснуў з яго знямоглы кат. Прад позіркам плылі матуля, школа. Яны малілі: «Патрывай, Марат!» Так і загінуў. Красавала жыта, цвіла прырода ў сонечных вянках. Яшчэ не ўсё Маратам перажыта. Ён будзе крочыць, як жывы, ў вяках. Спяваюць птушкі, шапацяць рамонкі, у голі рыжых выцвілых асін так бесклапотна песціцца вавёркі. Прыслухайцеся, гонкія сасонкі. Тут недзе хлопчык сцежкаю бяжыць.